Закулісся перамог. На такую фотовыставу усіх жадаючых запрашаюць у музей гісторыі друку і фатаграфіі Гомельшчыны. Экспазіцыя мінскага фотамастака Яўгена Змушко прымеркавана да другіх еўрапейскіх гульняў. На выставе прадстаўлена 30 работ, якія адлюстроўваюць адначасова маляўнічасць і складанасць трэніровак гімнастак. Наведвальнікі змогуць убачыць закуліснае жыццё спаборніцтваў. У аб'ектыве Яўгена Змушко гісторыя цяжкага шляху да поспеху беларускіх спартсменак. Аўтар экспазіцыі кажа, што самае цікавае для яго ў жанры рэпартажнай фатаграфіі – фіксаваць момант, які застаецца па-за ўвагай іншых людзей. Если идет какое-то спортивное выступление, то, что творится на площадке, видят все. А вот то, что творится за кулисами, на бэкстейдже, этого видят очень мало. И очень странно, что фотографы, видеооператоры как-то очень мало внимания этому уделяют. Меня всегда интересовало как раз-таки то, что происходит за кулисами. Оценить работы фотомастака Яўгена Змушко у музее истории, друку и фотографии можно до 13 липеня.